Идем. Не спешайтеся, показывая на нас. Вы павінны мне 130 рэалаў. Унутраная імперія, нашая мары ўнутры нас. Ніхто не гаварыў, што гачтук з рознымі ўзорамі, які вы знайшлі прывязаным да вентылятара, можа размаўляць. Ніхто. А магчыма, гэта павінна быць проста вашае ўяўленне, але... Жудасны ганштук. Давай адчаліваць, час націснуць на кнопку высадкі, гучыць як адказнасць. Мы не любім гэтага. Спрабуем незаўважна знікнуць. У нас 17% верагоднасці, што гэта атрымаецца. Спрабуем. Правал. У адзін момант вы бяжыце як ветер. Потым вы раптоўна паварочваецеся назад і паказваеце яму абодва пальца. Люта, абедзвюмі рукамі. Чаму? Зноў жа, важнае галасаванне. Иди ты нахер, мудак. Осторожно.